не отдам. Лесик, ну ты ж хлопчик. Что? А хлопчики повинны саступать дзяўчынкам. Ага, а коли дзяўчынки захочут забрать усе мои цацки? Да не хочу я усе. Усяго пару кубиков мне не хапае. И мне их не хапае. Зноў спрэчка. О, Ванечка, добрый ранец. Салют. Прывітанне. Вы што гэтай самай раніцы ўжо сварыцеся? Перад гледачамі не сорамна? И правда, пробачьте, сябры. Эх вы, лепей адкажыце. Вы сёння зарядку зрабілі? Не. Ну вось, як сварыцца, дык калі ласка. Хутенька становіцеся на разминку. Это мы коли ласка. И вы, дзяўчынкі и хлопчики, долучайтесь. Паўтарайце за мной. Давайте уявім, што мы з вами маятнікі ў вялікіх гадзінніках. А, ведаем. Яны вагаюцца и годинник тикае. Вось і мы так. Управа, улева. Тик. Тик-так, тик-так. Здорово. Выдатна. Годинник тик-так. И я тик-так. тик-так. Скончили практыкаванне. А цяпер мы з вами планетай паляцелі па сваёй арбіце. Раз, два, три, чатыры. Раз, Я два, Марс. три, чатыры. Червоная планета Солнечной А системы. я Венера, самая прыгожая планета. Ваня, а ты какая планета? Калі з вас я самы большы, то я Юпітер. Достатково, вертаемся на землю. Ага, приземление. Ну і апошняе практыкаванне. Мячыкі. Хто вышэй скочыць, той і малайчына. Раз, два, три, чатыры. А я вышей, а я вышей, а я вышей, а я вышей, а я вышей. Скончылі? Ну, кто з нас лепший? Нічыя. Вы абодва малайцы. Ура! Добра позаймаліся. Дякую табе, Ваня. Калі ласка. Ну а зараз мультик. Ага, глядим. А давайте разом с кубиками гулять. Давайте. Домик для лялек. Просто домик не цікаво. Давайте так постараемся, каб нас у спіс самых незвычайных будынкаў свету унеслі. Што гэта за спіс? Зараз покажу и расскажу. Дзякуючы фантазіі людзей, незвычайныя дамы нараджаюцца ў свеце кожны год. Як, напрыклад, вось гэты дом на дрэве. Ух ты! Я б хотела у таким пожить. І я. Ён нават шматпавярховы. Так, гэты дом быў пабудаваны на востраве Тасманія і стаў самым высокім домам на дрэве, а ў ім былі нават кухня і душ. Як у сапраўдным доме, здорово! А ў Японіі пабудавалі празрысты дом. У ім мусіць заўсёды вельмі светла. Так, гэта галоўны плюс дома. А мінус, у ім цяжка схавацца ад чужых вачэй, але выйсце знайшлося. Сцены дома можна зачыніць жалюзі. Сапраўды, і ўсе праблемы. Дом фантастычнага выгляду пабудавалі ў польскім горадзе Сопат. Яго назвалі Крывы дом. Ён нібы сказкі. Так і ёсць. Яму спецыяльна надалі такі казачны выгляд. Цікава было б пажыць у ім. Ага. А ў Амерыцы ёсць дом, які нагадвае велізарны плецены кошык. Клас! Нібы сапраўды. Дом, падобны на кактус, пабудавалі ў Галандыі. Ён увайшоў у дзесятку самых зялёных хмарачосаў. Вельмі прыгожы хмарачос атрымаўся. Незвычайны дом, пабудаваны ў камені, знаходзіцца ў Партугаліі. Ой, ён нагадвае жытло першабытных людзей. Сапраўды. А гляньце на гэты будынак у Кітаі. О, Гэта дом? А я думаў, скрыпка, якая стаіць ля раяля. Скрыпка – гэта ўваход. Там жа эскалатар для пад'ёму ў раяль. ай, здорово. А ў нас таксама ёсць незвычайны будынак. Нацыянальная бібліятэка ў Мінску. Так, адметны будынак у форме дыяманта. Наш каштоўны камень. Ну што, я вас упэўніў, што трэба будаваць свой незвычайны будынак з кубікаў. Упэўніў. І няма чаго цягнуць. Давайте пачынаць. І мульцік глядзець. Ага. Так. Вось і ўсё. Прыгажосць! Просто неверагодна красу. Толькі
Яшчэ нічога не хапае. Чого? Зараз. Вось бантика не хапае. Мацуй, Ваня, з гэтага боку бантик. Не трэба. Чаму? Бо гэта будзе ўжо абы што з боку бантик. Ах так, ты нічога не разумееш. Без майго бантика наш будынак ні ў які спіс цудоў свету дакладна не трапіць. Трапіць. А я кажу, не. Не сварыцеся зноў. Зараз усё прымацуем. Вось так. А што? Так само прыгожа. Апчхі! Будь здоровая. Мне падабаецца, хай застаецца. Ура! Апчхі! Будь здаровая, Кася. Ой, дзякую. Ой, Кася, а чаму ты чхаць пачала? не ведаю. Апчхі! Будь здоровая. Ой, Слухай, а можа ты прастудзілася? ды не здаецца. Апчхі! Каб не захварэць, трэба часцей праветрываць памяшканні. Ага, А гэта мы сёння не не зрабілі. зрабілі. Так, тады хуценька выходзім у суседні пакой, а тут адчыняем акно. А як жа нашы гледачы? Апчхі! А ім пакуль мульцік уключым. Але ж мы хочам яго паглядзець. Паглядзім у суседнім пакоі з камп'ютара. Усё, выходзім. Выходзім. Ой, як добра праветрыўся пакойчык. Нават крыху холадна Ага, стала. зато я чхаць перастала. Бо ўсе шкодныя мікробы выветрыліся. Ага. Нічога, зараз сагрэемся. Хлопчыкі, а вы ведаеце, чаму зімой дні кароткія, а ночы доўгія? Ведаем. А ты не? Ведаю, але нашым гледачам расказаць таксама трэба. Так мы гатовыя. Лесік, пачынай. Пачынай. Добра. Наша планета мае форму шара. Яна нібы мячык, які лятае ў касмічнай прасторы. І знаходзіцца ў няспынным руху. Ага. Па-першае, зямля круціцца вакол сябе. Менавіта таму і адбываецца змена дня і ночы. Калі зямля паварочваецца да сонца адным бокам, там надыходзіць дзень. Калі адварочваецца ад яго, надыходзіць ноч. А яшчэ зямля лятае вакол сонца па арбіце. Яна аблятае яго за год, які доўжыцца 365 дзён. І вось мы падыходзім да адказа на наша галоўнае пытанне. Чаму ж зімой дні кароткія, а ночы доўгія, а летам усё наадварот? Справа ў тым, што ў зямлі ёсць вось. Хоць яе не відаць, але яна ёсць. І самае цікавае, што гэта вось крыху нахіленая. З-за гэтага зямля па-рознаму падстаўляе сонечным променям свае бакі. То аднаму дастаецца болей сонейка, то другому. Мы жывем у паўночным паўшар'і. Гэта значыць, што зімой сюды трапляе меней сонечных променяў. Вось таму ў халодную пару года дні ў нас кароткія, а ночы доўгія. Але чым бліжэй да вясны, тым дні пачынаюць рабіцца большымі, і летам яны становяцца самымі доўгімі. Робіцца цёпленька, нават спякотна. А ў паўднёвым паўшар'і ўсё наадварот. Калі ў нас зіма, напрыклад, у Аўстраліі лета. Але прыйдзе да нас лета, у Аўстраліі будзе зіма. І зробіцца холадна ўжо не нам, а кенгуру. А потым усё наадварот. І так па крузе, бясконцы рух. Колькі слухаю, дзіву даюся, як жа цікава ўсё ўстроена. Вельмі цікава. Сябры, а вам усё зразумела? Так? Вось і цудоўна. Тады давайце мульцік глядзець. Ну што, пра ўсё пагаварылі? Так, Усё зрабілі? Усё? Настрой добры? Добры. Вось гэтым настроем мы рушым у новы дзень. добрага і вясёлага вам дня, сябры! Будьце цікаўнымі. І не забывайцеся пра гульні з сябрамі. Да сустрэчы зранку у нашым добраранку!